впадай у розпач ти, віра в Божу милосердность тебе выведи из журбы. Езу тобі віру, змалку дён моих, Езу тобі віру, хоть свет кпить с таких, я твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. Я твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. Прагну, Езу, быть с тобою, все життя тобі отдать. Прагну Божу милосердность тим, хто в смутку обвіщать. Езу тобі віру, змалку дён моих, Езу тобі віру, хоть свет кпить с таких, я твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай мою душу. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, дай померлым вечны адпачынак і прыймі іх у Тваё святло. Словамі гэтай антыфоны распачынаем сённяшнюю святую мшу ў аўторак 23-го звычайнага тыдня. Як заўсёды ў аўторак святаемся да Бога з нашымі малітвамі і просім Божай міласэрднасці для нашых блізкіх памерлых. Асаблівым чынам падчас гэтай святой мшы будзем маліцца ў інтэнцыі святой памяці Зygmunta Sadowska, Івана Михалькевича, памерлых сям'і, за Мар'яна Каспіровича, 11-ю гадавіну пасля смерці, памерлых сем'яў Каспірович, за Рамуальда Ходыш, 11 месяцаў па смерці, Марію Новагель, 19 гадоў па смерці, Анатолій Маркоўскі, Антон Лазоўскі, Броніслав Мажейка, Ванда Мечыслаў, Ніна, Ануфрик Марыя, Гайдуков Юрый, з памерлых сям'і Жукоўскіх, Ян Александр, Владислав Бернат, 5-я гадавіна пасля смерці, памерлых сям'і Ластоўскі, Богданович Бернат, Стефанія Гановефа, Анна, Тереса, Халіна, 2-я гадавіна пасля смерці, Евгенія, Валерый, памерлых сям'і Пекарскіх, памерлых сям'і Бурачэўскіх, Александра, памерлых сям'і Соколовскіх, Качан, Кругляк, памерлых сям'і Зайцевых, Гановефу, 16-ю гадавіну пасля смерці Миколая, памерлых сям'і Сужицкіх, Антонія, Аполлонию, Нину, памерлых сям'і Кулик, Константа, Рамуальду, Матняк Бронислава, Зенона, Тадеуша Баярович, Зофію Кільковську, 12-ту гадину пасля смерті, Антонія, Алену, Чеслава, памерлых сям'і Богданович, Максима Станевич, 11-ту гадавіну пасля смерті, Віктора Федорович, усіх памерлых сям'і Федорович, Івашкевич, Алену Янась, памерлых сям'і Лапай, Вероніку, Альбіна, памерлых сям'і Балунда, Марію Ленкевич, памерлых сям'ю Кунюта і Лапай. Просім, каб добры Бог дараваў гэтым памерлым усе іх грахі і правіны і прыняў сваё нябеснае валадарства. Цяпер перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина.
Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Всемогутный Боже, Ты учинил, что Сын Твой, перемогший смертью, вошел до небесной славы. Дай Твоим слугам уделу Его перемозе над смертью, капяны навеки могли сузирать Тебе, Своего Творцу и Откупителя, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Браты, як вы приняли Пана Иисуса Христа, так поступайте у Им, укорененные и збудованные у Им, умацованные верою, як навучили вас, переполняючися удячностью. Глядите, каб никто не захопил вас у полон философией, марным подманом поводле человечей традиции, поводле принципов свету, а не поводле Христа. Тому, кто им телесно живе, уся полнота боскости, и вы атрымалі паўнату ў ім, які ёсць галавою усялякага паўнавання і ўлады. У ім вы таксама абрэзаныя нерукотворным абрэзаннем, калі абрэзанне Христова зняла з вас греховнасць цела, пахаванага у Христе разом з Ім, вы уваскреслі таксама у Ім, дзякуючы веры у дзеянне Бога, які уваскрэсіў Яго з мёртвых, і вас, мёртвых праз грехі і неабрэзання цела вашага, Ён ажывіў разам з Ім, дараваўшы усе грахі. Ён сцёр запіс нашых даўгоў адносна пастаноў, які быў супраць нас, і скасаваў яго, прыбіўшы да крыжа. Гэта Слова Божие. Пан добрий да усіх, Пан добрий да усіх. Буду звеличивать Тебе, Бог и Владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Кожный день благословлять Тебе буду, и восхвалять имя Твое навеки вечные. Пан добрый да усіх, Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый. Пан добрый да усіх, и милосердность Его над усіми створениями Ягонными. Пан добрий да усіх,
Няхай славить Тебе, Пане, все Твое створение, и все святые Твои благословляют Тебе. Няхай оповедают про славу Твоего владарства, и могутность Твою обвещают. Пан добрый да усих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не вы меня выбрали, ли я выбрал вас, каб шли вы приносили плен, и каплен ваш тривав, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоим, Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. хвала Тебе, Пане. У тыя дні Jezus узышоў на гару памаліцца і правёў ноч у малітве да Бога. Калі настаў дзень, паклікаў сваіх вучняў і выбраў з іх 12, якіх і назваў апосталамі: Сымона, якога назваў Пятром, Андрэя, брата ягонага, Якуба і Яна, Філіпа і Барталамея, Мацвея і Тамаша, Якуба Алфеевага і Сымона, якога называлі Зілотам, Юду Якубавага і Юду Іскарыёта, які стаў здраднікам. Jezus ішоў з 12 ўніз і стаў на раўніне. І быў там вялікі натоўп вучняў ягоных і вялікае мноства людзей з Юдэі і з Єрусаліма, з узбярэжных ваколіц Тыра і Сідона. Яны прыходзілі паслухаць яго і аздаравіцца ад сваіх хваробаў. І тыя, хто цярпеў ад нячыстых духаў, вылечваліся. І ўсе людзі імкнуліся дакрануцца да яго, таму што ад яго сыходзіла сіла і вылечвала ўсіх. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Milany Chryste Panu, дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чуем об покликании 12 апостолов. Jezus uzychodzić na гору, gdzie prowadzić усю noc na malitwie, zwiertaючи się do swojego niebiesnego Ojca. Mianowito z takich zустрічаў z Bogiem, Ojcem, Ён атрымліваў моц і святло, каб пасля спаўняць ягоную волю. Малітва таксама была такім уступам да прыняцця важных рашэнняў. Jezus таксама менавіта перад выбарам 12 апосталаў усю ноч моліцца адзін, звяртаючыся да Бога Айца. Ён хоча, каб гэты выбар апосталаў быў зроблены не толькі паводле таго, хто яму падабаецца, але менавіта, каб крытэрыям выбару 12 апосталаў было дабро людзей і ўсяго свету, бо разумеў, што перад гэтымі людзьмі стаіць вельмі вялікае і важнае заданне. І таму гэта вельмі прадуманае рашэнне і таксама выраз шукання волі Божай. Дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важны прыклад для нас, каб мы таксама звярталіся да Бога в нашых малітвах, асабліва перад прыняццем якіхсьці важных рашэнняў. Каб мы пыталіся парады ў Бога, каб мы таксама Яго слухалі тое, што Ён нам кажа, што Ён нам адказвае, каб мы не толькі прадстаўлялі Богу нашу волю, але каб былі гатовыя прыслухацца да голасу Божага і прыняць волю Божую. Менавіта пасля такой малітвы Jezus выбірае 12 апосталаў, выбірае іх сярод шматлікіх сваіх вучняў. І гэтыя людзі былі вельмі розныя, мелі розныя прафесіі, розныя характары, тэмпераменты, розную гісторыю жыцця, розныя погляды, не былі ідэальнымі, не былі святымі.
Сярод іх быў Сымон Пётр, які адрокся ад Езуса Хрыста. Сярод іх быў Юда Іскарыёт, які здрадзіў і выдаў Езуса Хрыста. Езус бачыў іх сэрца, Езус ведаў іх слабасці, але таксама бачыў і ведаў іх прагненне і гатоўнасць, каб аддаць сябе цалкам для Божай справы. Менавіта такіх простых, звычайных людзей Езус патрабаваў, каб, фармуючы іх, выхоўваючы, мог паслаць пасля абвяшчаць Евангелие, абвяшчаць добрую навіну. І гэтая фармацыя продолжалася на працягу 3 гадоў. Увесь час апосталы былі блізка Езуса Хрыста, былі сведкамі цудаў, аздараўленняў, якія здзейсняў Езус Христус. Бачылі, як Езус вызваляў людзей з-пад улады злых духаў. Чулі, што як Езус навучаў і расказваў людзям пра нябеснага Айца, пра Божае валадарства. Маглі штодня бачыць свайго настаўніка і вучыцца ад Яго. Езус у сваю чаргу выхоўваў іх, ачышчаў іх сэрцы, навучаў, падказваў, калі яны зыходзілі з гэтага правільнага шляху і дапамог ім навярнуцца. Такі, браты і сёстры, Езус таксама хоча фармаваць, выхоўваць і нас. Мы таксама маем магчымасць быць блізка Езуса Хрыста. Мы маем магчымасць штодня сустракацца з Езусам у ягоным слове, ці тут, у святыні, ці проста беручы ў рукі Святое Пісанне, чытаючы Евангелие. Мы маем магчымасць прымаць Езуса Хрыста ў сваё сэрца, напаўняцца Яго ласкай у святой камуніі. Але менавіта ці мы гатовыя, ці мы дазваляем Езусу Хрысту, каб Ён нас перамяняў, ці мы гатовыя штосьці змяняць у сваім жыцці, ісці за голасам Хрыста, рабіць тое, да чаго Ён нас заахвочвае, чаму Ён нас павучае. Ці можа мы ўжо даўно закрылі свае сэрцы на голас Божы і з прызвычайнем жывем так, як заўсёды. Не хочам нічога ў сваім жыцці мяняць, не хочам, каб Езус у нашым жыцці, у нашае жыццё ўваходзіў і штосьці там рабіў па-свойму. Мы хочам, можа, жыць часам так, як мы гэта лепей бачым, так, як хочацца нам. А варта, дарагія браты і сёстры, дазволіць Езусу Хрысту, бо Езус хоча, каб мы былі шчаслівы, каб мы ішлі правільным шляхам, які вядзе да збаўлення. Езус хоча нас перамяняць, каб мы сталіся таксама Яго добрымі вучнямі, апосталамі, бо гэтае пакліканне, гэта місія, заданне, якую даў Езус Христус сваім апосталам, ісці абвяшчаць Евангелие, гэта місія датычыць кожнага з нас, кожнага хрысціяніна. Мы таксама пакліканы да таго, каб абвяшчаць Евангелие. Але перад тым, як гэта Евангелие абвяшчаць, трэба спачатку нам самім вучыцца гэтым Евангеліем жыць, быць блізка Езуса Хрыста і быць паслухмяным Ягонаму голасу. Амен. Да Бога, які праз Езуса Христа оказывая свою милосердность, узнесем супольные молитвы, молимся за святый костел, каб закликал людей до навертания и поеднания с Богом, Тебе просим. Молимся за людей, які живуть у полоні грахов, каб змогли вызволиться от их и поеднаться с Богом и костелом, Тебе просим. Молимся за людей, яким треба прийняти важне життєве рішення, каб праз молитву вони змогли розпознати Божию волю, Тебе просим. Молимся за християнов, які не виконують релігійних обов'язків, каб вони могли відновити у собі ласку, отриману під час святого хресту. Тебе просим. Молимся за наших близьких померлих, особливо за померлих, яких довіряємо Божій милосердності в этой сладковой святой мши, каб могли радоваться с Богом у Его небесном владарстве. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, каб ми з допомогою Божої ласки умели ожитявить наше покликання до святості. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ти завсюди нас вислуховуєш, учені, каб ми імкнулися розпознавати Твою святую волю праз Христа, Пана нашого. Amen.
Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божой, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, які мы ахвяруем Тебе за души Твоих слугов, и як дал им ласку христианской веры, дай так самую знагороду за тое, что они жили згодно с Йою, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, С Духом Твоим угору серце, зносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Досконали его любови разом с папом нашим Львом, бискупом нашим Владимиром и всем духовенством.
Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надзеі на воскрешенне, і про ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змилуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафом и Обранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Цябе, праз Сына Твайго, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарыце его супокоем и едностью, Ти живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Пусть баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлене покликане на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив Ти
воскрес на третий день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас, ну кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Jezus jest тут, Jezus jest тут, узнёши руки, Бога прославляем. Jezus jest тут, узнёши руки, Бога прославляем. Jezus jest тут, и Он любит нас, и Он любит нас, узнёши руки, Бога прославляем, и Он любит нас, узнёши руки, Бога прославляем, и Он любит нас. Молимся. Ойче ласкавый, змилуйся над своими померлыми слугами, за яких мы склали Тебе эту ахвяру, и яко даруй их ласка и росту, дай им так само полноту радости вечной, праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую за дар супольної молитви подчас этой святой мши. На сьогоднішній день прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, raz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus.
wiekuista, niech im świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.